Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Ахова працы – заклад жыцця. У Малодзечанскім райвыканкаме правялі пасяджэнне камісіі па прафілактыцы вытворчага траўматызму. Дажынаем. 95% зерневых і зернебабовых культур ужо убраны на палях района. Будаўнік – гэта прызванне. Прафесійнае свята 12 жніўня адзначылі супрацоўнікі будаўнічай сферы. Ахова працы – заклад жыцця. У Малодзечанскім райвыканкаме правялі пасяджэнне камісіі па прафілактыцы вытворчага траўматызму. Спецыялісты канстатуюць рост колькасці няшчасных выпадкаў на працоўным месцы. За 7 месяцаў іх зарэгістравана 10. Толькі пільная ўвага да пытанняў аховы працы з боку кіраўніцтва, а таксама выкананне самімі работнікамі ўсіх патрабаванняў аховы працы здольны дапамагчы пазбегнуць надзвычайных здарэнняў, упэўнены удзельнікі пасяджэння. Прадоўжыць тэму Інна Пудакевич. За круглым столом специалисты розных ведомстваў, у чьих обовязках профилактика и предухиление вытворчага траўматызму. На повестцы дня пасяджэння комиссии выявление основных причин няшчасных выпадков на 2 предприемствах, где расследование уже завершено. Ежемесячно у нас проходит комиссия по профилактике производственного травматизма, которую возглавляю данную комиссию я. Значит, рассматриваем все несчастные случаи, которые прошли или произошли на территории района в текущем месяце. Ни одного случая мы не пропускаем мимо. Приглашаем руководителей, инженеров по охране труда и детально его рассматриваем. Открытое акционерное товариство International Plastic, молодая фирма, якая распачала свою працу у чэрвені месяцы бягучага года. Праз некалькі дзён пасля запуску вытворчасці надзвычайнае здарэнне. У цэху пры правядзенні рэгламентных работ на аўтаматычнай лініі па вытворчасці скотч-плёнкі адбыўся разрыў нітамацавання галоўкі экструдера. У выніку адляцеўшы металічная яго частка атрымаў траўму галавы інжынер-тэхнолог. Полимерный материал, он там застыл. Естественно, они пробовали достать монтажечками, вытянуть, ничего не получалось. Включили тены, нагрели, фракция это разогрелась, но все равно не получилось достать. Ну и потом каким-то образом включили шнек, давление пошло, ну и соответственно, поскольку на 2 болтах, которые наполовину были откручены, эту голову полностью оттуда, как патрон, она выскакивает, вырывает ему в голову. 2 болта там, или 16-ка, их вообще разломало напополам. Документа завода-изготовителя на оборудование нету. Документации, которая бы нам описывала, каким образом производятся эти ремонтные, там, регламентные работы, тоже нету. Толькі кіраўніцтва не паспяшалася зрабіць працу над памылкамі. Пры паўторным маніторынгу мабільнай групы зноў было выяўлена каля 25 парушэнняў. Статыстыка красамоўна гаворыць, яны здараюцца не толькі на фірмах-пачаткоўцах, але і на прадпрыемствах з сур'ёзнымі магутнасцямі, рэпутацыяй і, здавалася б, сацыяльнымі гарантыямі. 26 чэрвеня ў філіяле Ільянская лесапільная вытворчасць сумеснага прадпрыемства Мінскі мэблевы цэнтр атрымаў траўму рукі укладчык піламатэрыялаў. Работник, он по профессии укладчик пиломатериалов и изделий из древесины, был допущен к эксплуатации деревообрабатывающего многопильного станка, не имея соответствующей квалификации станочника деревообрабатывающих станков. Соответственно, не был по данной профессии станочника проинструктирован, не прошедший как проверку знаний. Он 2-й раз его только допустили к эксплуатации данного станка. Естественно, он ничего не знал, не понимал особо, как на нем работать. И при выходе заготовки из подпильных дисков данного станка, уже на выходе, он ввел руку в опасную зону движения транспортера. Его рука, пальцы руки были затянуты между транспортером и корпусом оборудования. Он их самостоятельно успел выдернуть, но однако они настолько сильно были сдавлены, что уже когда его доставили в учреждение здравоохранения Вилейская центральная районная больница, то не смогли сохранить пальцы, а отрезали 4 пальца правой руки. Но впоследствии через какое-то время ампутировали и 5-й палец. Дысцыплінарнае і матэрыяльнае спагнанне атрымалі майстар, дырэктар лесапільнай вытворчасці і начальнік аддзела аховы працы ММЦ. Зараз матэрыялы справы перададзены ў Вілейскі аддзел следчага камітэта для дачы правовой ацэнкі дзейнасці службовых асоб. За 7 месяцев текущего года произошло 10 несчастных случаев, из них 1 со смертельным исходом и 9 тяжелые. Рост
сожалению, к соотношению к прошлому году, 2,5 раза по тяжелым. По смертельным, один в прошлом году был смертельный и в этом году один смертельный. Значит, принимаем все меры к руководителям предприятия. Также, пользуясь случаем, хочу обратиться к руководителям всех форм собственности о том, чтобы навели порядок на своих предприятиях и все-таки берегли жизнь своих работников. За 7 месяцаў бягучага года мабільнай групай па аказанні практычнай метадычнай дапамогі ў забеспячэнні выканання заканадаўства аб ахове працы праведзена 52 абследавання арганізацый, у выніку якіх выяўлена 785 парушэнняў. Аналіз прычын няшчасных выпадкаў, у выніку якіх пацярпелыя атрымалі цяжкія вытворчыя траўмы, паказвае 43% выпадкаў. Прасочваецца віна наймальніка. Нярэдка сваёй бяспекай занядбалі і самі работнікі, прыступіўшы да абавязкаў, напрыклад, у нецвярозым стане. Ни для кого не секрет, что распитие алкогольных напитков или употребление наркотических средств может являться проблемой того, что человек, находящийся на рабочем месте, находится в состоянии алкогольного опьянения. Таким образом, он и нарушает, с одной стороны, закон, а с другой стороны, он является источником опасности, потому что может как получить травму сам, так и причинить увечья в результате своей деятельности другим гражданам. Поэтому забота о гражданах, которые работают на производствах, на предприятиях, это тоже забота руководства. И мы охотно идем навстречу руководителям предприятий, которые приглашают врачей для того, чтобы разъяснить некоторые аспекты злоупотребления алкоголем, наркотических средств, опасности наркотических средств, ну и другие факторы. У сапраўдны момант камісія запланаваны мерапрыемствы, якія павінны спрыяць паляпшэнню стану спраў у сферы аховы працы як у вышэйзгаданых, так і ва ўсіх астатніх арганізацыях раёна. Інна Пудакевіч, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Дажынаем. 95% зерневых і зернебабовых культур ужо убраны на полях района. Усе гаспадаркі выканалі дзяржзаказ па харчовай групе. У агульны каравай маладзечанцы паклалі больш, чым 53 тысячы тонн збажыны. Ёсць у жніва і свае героі, 18 камбайнераў і 27 вадзіцеляў намалацілі і перавезлі больш, чым па 1000 тонн зерня, а 3 вадзіцелі больш 2000 тонн хлеба новага ўраджаю. У суботу вярнуліся дадому 10 камбайнавых экіпажаў і 5 машын, якія тыдзень працавалі на ўборцы ў суседнім Вілейскім раёне. Цяпер механізатары дапамагаюць змалаціць зерне на прыватных участках вяскоўцам, а ў гаспадарках прыступілі да сяўбы рапса. Таксама актыўна вядзецца і нарыхтоўка травяных кармоў для грамадскага статка. Да сумных навін. Адразу 2 трупы былі знойдзены на мінулым тыдні ў Маладзечанскім раёне. 5 жніўня ў лесе непадалёку ад вёскі Маркава выявілі цела жанчыны. Супрацоўнікамі РАУС устаноўлена, што гэта жыхарка горада Маладзечна 1951 года нараджэння, зніклая без вестак 22 чэрвеня. Трэба адзначыць, што паведамленне ў Маладзечанскі РАУС паступіла ад пошукавай групы, якая ў той момант і праводзіла мерапрыемствы па вышуку пажылой жанчыны. В настоящий момент проводятся следственные действия, назначен ряд экспертиз по имевшимся вещам, которые находились рядом с трупом. Было установлено, что данным трупом является гражданка Салагу, пропавшая без вести, которая ушла из дома, ее местонахождение было неизвестно. Как было установлено в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий, следственных действий, данная гражданка приобрела билет на автобус до Маркова, выехав из города Молодечно 22 числа, после чего ее местонахождение было неизвестно. Праз 2 дні 7 жніўня недалёка ад станцыі Пруды у напрамку руху да вёскі Запалякі знайшлі павешаным на дрэве мужчыну. Супрацоўнікамі следча-аператыўнай групы было ўстаноўлена, што памерлы Дмітрый Рубан, 1973 года нараджэння, які 17 ліпеня пайшоў з дому і знік. Как было установлено, перед уходом из дома своей сожительнице пояснил, что поедет к матери. Однако к матери он так и не доехал. Как было установлено, мать проживает в деревне Запаляки. При обнаружении труп с признаками повешения в настоящий момент проводятся следственные действия. Назначен ряд судебно-медицинских экспертиз. Каля 2 трупаў былі знойдзены перадсмяротныя запіскі. Таму сярод версій здарэння, якія разглядаюцца супрацоўнікамі следчай групы, у абодвух выпадках суіцыд займае асноўнае месца.
Бясплатны сыр у пасцы. Былая дырэктар рынка Маладзечынскага райспажыўтаварыства падазраецца ў тым, што з сакавіка 2014 года па май 2018 атрымала ў якасці хабару не менш як 600 рублёў і 6,5 тысяч долараў ад людзей, якія гандлююць на рынку гароднінай, паведамляе прэс-служба ўпраўлення ўнутраных спраў Мінаблвыканкама. У ходзе праверкі аператыўнай інфармацыі было ўстаноўлена больш за 15 чалавек, якія былі вымушаны кожны сезон плаціць даніну дырэктару. І час у дачыненні да былога дырэктара рынка узбуджана крымінальная справа па частцы 2 артыкул 430 крымінальнага кодекса атрымання хабару паўторна альбо шляхам вымагальніцтва, альбо ў буйным памеры. Будаўнік – гэта прызванне. Прафесійнае свята 12 жніўня адзначылі супрацоўнікі будаўнічай сферы. Сёння ў галіне будаўніцтва Беларусі працуе больш за 200 000 чалавек. Шматтысячны атрад беларускіх будаўнікоў рэалізуе маштабныя праекты не толькі ў рэгіёнах нашай краіны, але і за яе межамі. Яны будуюць жыллё і сацыяльна значымыя аб'екты, прамысловыя прадпрыемствы, узводзяць масты і дарогі, вяртаюць да жыцця архітэктурныя пабудовы і помнікі гісторыі, тым самым акультурваючы аблічча гарадоў і вёсак. У Маладзечні будаўнічыя работы вядуцца без супынку. У прыярытэце ўзвядзення жылых шматкватэрных дамоў. Прафесія будаўніка існуе столькі часу, колькі налічвае сама гісторыя чалавецтва, і ў любым грамадстве да яе ставіцца з асаблівай павагай. У сучаснасці перад будаўнікамі стаіць задача не толькі ў павелічэнні аб'ёмаў і тэмпаў будаўніцтва, але перш за ўсё высокай якасці работы. Сёння ў Маладзечні існуе дзяржаўнае прадпрыемства, якое кантралюе працэс і якасць выканання будаўніча-мантажных работ, што вядуцца ў горадзе. Управленне капітальнага будаўніцтва курыруе ўсе арганізацыі, задзейнічаныя на будпляцоўках района. УКС Маладзечского района ведет свою деятельность за строительством и контролем качества выполняемых строительно-монтажных работ на всем протяжении своей деятельности. На 2018 год запланировано строительство в городе Маладечном районе порядка 9 домов. Из них в эксплуатацию должно быть введено 5 домов общей площадью 8900 квадратных метров. По состоянию на 1 июня в эксплуатацию уже введено 4 дома общей площадью 6700 квадратных метров, что составляет порядка 76% от запланированного годового ввода. Арганізацыя ўпраўлення капітальнага будаўніцтва мае асабістую будаўнічую брыгаду, якая выконвае на ўсіх вядучых аб'ектах электратэхнічную працу. Зараз у горадзе некалькі будаўнічых пляцовак, і ўсе яны з дапамогай прафесіяналаў сваю справу ў хуткім часе ператворацца ў жылыя памяшканні. У 10 мікрараёне на перасячэнні вуліц Вялікіх гасцініц Гарадокская і Тамары Дудко кіпіць работа. Ужо праз 6 месяцаў на гэтым месцы з'явіцца новы 108-кватэрны дом. На строительстве объекта задействовано 30 каменщиков, а также 3 бригады штукатуров, а также электрики УКСа и сантехников. Бригада 12 человек, которые занимаются подведением коммуникаций. Возводим 4-й этаж. Осталось нам 5 этажей, но в процессе строительства есть монолитные участки, монолитные пояса, которые подготовить плотникам, которые займутся этим. И все остальное. Процесс трудоемкий, рабочий. Алексей Жигальскі працуе ў будаўнічай сферы больш за 25 гадоў. Сёння пад кіраўніцтвам майстра 12 чалавек займаюцца звядзеннем сцен дома. Праца муляра ў будаўніцтве асноўная. Яны даюць работу іншым. Менавіта пасля іх на пляцоўку выходзяць атынкоўшчыкі, инженеры и сантехники. Работа строителя сложная, своя спецификация. Помимо основных непосредственных своих работ нужно знать практически все другие специальности для того, чтобы понимать строительные процессы. И, соответственно, мы не только занимаемся кладочными работами, но и всеми видами, когда есть не только кладка, но и монтаж, сэндвич-панели, бетонные работы, монтажные, то есть все виды строительных работ абсолютно. Ну, скажем так, строители универсалы. Нягледзячы на цяжкасць будаўнічай прафесіі і на намаганні, якія патрабуюцца, уровень з мужчынамі працуе і прыгожая палова чалавецтва. Жанчыны робяць атынкоўку зведзеных паверхаў, выраўніваюць столь і сцены. У гэтым памяшканні, вышыня якога складзе каля 30 метраў, яны павінны давесці да ладу кожную са 108 кватэр 9-павярховага дома. Станция набрасывая, а мы потом стягиваем, вешаем вот это речки, делаем маячки,
пробрасываем где-то. Когда закончила училище, меня направили сюда работать, и я как бы осталась, и вот по сегодняшний день. Спецыяльнасць будаўніка ўваходзіць у спіс самых небяспечных прафесій свету. Майстры, выходзячы на будаўнічыя пляцоўкі, працуючы пад вялізнымі кранамі і на вышыні, рызыкуючы сабой, ствараюць для нас камфорт і утульнасць. Не застаецца сумненню, што аб'екты, узведзеныя маладзечанскімі будаўнікамі з прафесіяналізмам і стараннасцю, праіснуюць яшчэ доўгія гады, і ў іх сценах вырасце не адно пакаленне маладзечанцаў. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Куток прыгажосці, спакою і нацыянальнага каларыту. Белаграпрамбанк і прадпрыемства «Аграбізнес-кансалт» аб'яўляюць пра старт рэспубліканскага конкурсу «Лепшая аграсядзіба года». Праводзіцца ён з мэтай аказання інфармацыйнай падтрымкі суб'ектам аграэкатурызму, фарміравання спрыяльных умоў для яго развіцця. Па выніках дзейнасці аграсядзіб за 2017 год будуць выяўлены пераможцы ў асноўных намінацыях «Спорт і здароўе», «Этнакультуры», «Экаусадьба», «Інавацыйны падыход» і ў дадатковых «Народны выбор», прызнанне, гран-пры. Для того, каб прыняць удзел у спаборніцтвах за званне «Лепшая аграсядзіба года», прэтэндэнтам неабходна падаць у адрас аграбізнес-кансалта заяўку на удзел у конкурсе, 6-9 фотаздымкаў і відэаролік, які адлюстроўвае адпаведнасць удзельніка неабходным крытэрыям, копію дакумента аб выплаце збору за ажыццяўленне дзейнасці паказанні паслуг у сферы аграэкатурызму ў год правядзення конкурсу. Заяўкі прымаюцца з 8 па 31 жніўня. З правіламі і умовамі конкурсу «Лепшая аграэкасядзіба года» можна пазнаёміцца на сайце Белаграпрамбанка. Навіны кампаній. Усе кажуць, што ў цябе добры голас, выдатная падача і табе трэба працаваць на радыё. Ты можаш змяніць працу, стаць радыёвядучым, весці ранішняе шоу, вячэрнюю праграму, быць лінейным дыджэем або агучваць рэкламныя ролікі. Тады зрабі крок насустрач мары. Запішыся на кастынг новай радыёстанцыі «Маладзечна FM», які адбудзецца 23 жніўня ў 12:00. Патрабаванні: выдатная вусная мова, добрая дыкцыя, без дэфектаў маўлення, вопыт працы на радыё альбо ў клубах у якасці диджея, базовые веды англійскай мовы. Телефон для запісу на ваших экранах. Стань першым! У Беларусь вяртаецца спякота. Па прагнозам сіноптыкаў, ужо за аўторку слупкі тэрмометраў падымуцца да +30, +32 градусаў. Якое надвор'е чакаць у нашым рэгіёне, раскажам адразу пасля кароткай рэкламы. Не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы!